Вітаю, шановне господарство. Сьогодні ми розмовляємо з Віктором Бабарыкам, былым кандидатом у прэзідэнта Беларусі і былым палітвязням. Добрый день. Гэта адзін з вашых такіх першых выхадаў пасля вызвалення публічных. Чаму гэта Вільня і чаму цяпер? Ну, тому что з Вільні поступила перша прапанова, і я адгукнуўся на гэтую прапанову. Вось і все. Вы выступаеце перад беларускай аўдыторыяй у Вільні. Хто гэтыя людзі для вас? Каго вы бачыце сёння тут? Я выступаў не перад беларускай дыяспорай, я выступаў перад палітзвязнями і рэпрэсаванымі людзьмі. А тое, што яны у эміграцыі, гэта кажуцца аб тым, што яны частка дыяспоры. Але ж яшчэ раз я хочу казаць, што я выступаў перад палітвязнямі і перад рэпрэсаванымі. За час 2020 года беларускія дэмакратычныя сілы моцна змяніліся. Офіс Святланы Ціханаўскай, Каардынацыйная рада, аб'яднаны пераходны кабінет, народныя амбасады і іншыя. А дзе вы бачыце сябе ў гэтай канструкцыі? Я пакуль бачу себе як просто Бабарыка Віктор Дмитрович. Ні ў якой канструкцыі не бачу, таму што мяне ніхто не запрагаў ні ў якую канструкцыю. А ламацца ў дзверы, калі яны зачыненыя, навошта? А калі будуць запрашаць, то будзе разглядаць гэта калі не... Уже 6 месяцев прошло, ніхто не запрашаў, таму і нічога не магу сказаць на гэта пытанне. А ёсць момант з тых 5 гадоў, які вы дагэтуль бачыце перад сабой? Ну, у турме мала што можа запомніцца і крануць, таму не. Турма – гэта просто турма, і нічога там такога знакамітага, каб засталося ў памяці, не. Нічога не засталося. З 11 па 17 траўня праходзяць выбары ў Каардынацыйную раду. Вядома, што вы не ўдзельнічаеце, а ці сочыце вы за гэтымі выбарамі? Так, безумоўна, мне вельмі цікава, і асноўнае пытанне, якое я хочу или хацеў бы получыць адказ, гэта а сколькі ж будзе тых, хто будзе галасаваць? Вось за гэтым я буду вельмі пільна сачыць. А што вы думаеце на гэты кошт? Я нічога не думаю, я буду назіраць і сачыць. Што для вас змянілася за 5 гадоў? Не ў краіне, а ў вас менавіта? Не, я спадзяюся, што нічога ў мяне не змянілася, акрамя таго, што я казаў, нейкі тэарэтычны падмурак пад маі практычныя дзеянні з'явіўся такі тэарэтычны падмурак. А таксама нейкі рысы характару з'явіліся? Ну, пра гэта лепш адкажуць тыя, хто разам са мной і хто ведаў мяне да турмы. Але яны нічога такога не казалі мне, што нешта ў мяне змянілася. Ёсць людзі, якія зараз у Беларусі за кратамі і на волі, і вось яны думаюць, ён выйшаў. А што б вы хацелі, каб яны зараз пра вас ведалі? Толькі тое, што я застаўся тым, кім быў у 2020 годзе, і маі каштоўнасці засталіся такія, як і былі. І я вельмі спадзяюся, што у большасці тых, хто застаўся ў Беларусі, гэта засталося таксама. Дзякую за размову. А я нагадаю, сёння мы размаўлялі з Вікторам Бабарыкам, былым кандыдатам у прэзідэнты Беларусі. Ганна Русінова, Белсат, Вільня.